Сёння ў Злучаных Штатах Амерыкі ў амерыканскім кангрэсе ў камітэце па міжнародных адносінах выступіла Светлана Ціханаўская. Было шмат пытанняў і дыскусія па сітуацыі ў нашай краіне. Прагучалі важныя словы падтрымання беларусаў у змаганні за дэмакратыю і свабоду. Але таксама былі названы прозвішчы забітага Александра Тарайкоўскага, удзельніц пратэстаў Ніны Багінскай, Ольгі Хіжанковай, Алені Леўчанкі і асуджаных журналістак Белсату Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. To start negotiations, to start dialogue, we need more pressure on Lukashenko's regime. Для таго, каб спыніць той узровень гвалту, сведкамі якога мы з'яўляемся, каб хаця б прыступіць да дыялогу, трэба мацней націснуць на рэжым Лукашэнкі. Санкцыі – гэта наймацнейшы рычаг, які можа прымусіць гэты рэжым адказаць на наш заклік да дыялогу. Спіс асобаў, супраць якіх уведзеныя санкцыі, мае быць шырэйшым. Яны павінныя закрануць сілавікоў, чыноўнікаў, суддзяў, чыноўнікаў ад спорту, адукацыі, якія бралі ўдзел у рэпрэсіях, прыніжалі, катавалі людзей. Кангрэс таксама мусіць увесці сектаральныя санкцыі супраць нафтагазавых кампаніяў і вытворцаў калійных угнаенняў. Неабходна ударыць па непасрэдных бенефіцыяраў рэжыму і крыніцах яго ўстойлівасці. Гэтую тэму мы абмяркуем з Франакам Вечоркам, дарадцай Светланы Ціханаўскай у замежнай палітыцы. Добры вечар, Франак. Добрый вечар. Вось ці ты асабіста задаволены па выніках гэтых слуханняў сёння ў амерыканскім кангрэсе? Вядома, вельмі задаволены, вельмі важна, што беларускае пытанне падымаецца на такім узроўні. Было бачна, што кангрэсмены прыйшлі падрыхтаваныя, ведаюць пра сітуацыю ў Беларусі, сочаць за падзеямі і гатовыя дапамагаць. Усе пытанні былі пра тое, як Злучаныя Штаты Амерыкі могуць дапамагчы беларусам сёння. Але гэта ў пэўным сэнсе была гістарычная падзея, так? Бо ўпершыню Светлана Ціханаўская, альбо такі высокі прадстаўнік беларускага народу, выступаў у амерыканскім кангрэсе, хоць і онлайн, улічваючы тое, што зараз пандэмія. Раней бывалі слуханні ў кангрэсе ЗША на падобным узроўні. Безумоўна, абмяркоўваліся сёння такія падзеі, якіх ніколі ў гісторыі Беларусі не было. І, безумоўна, той маштаб рэпрэсіяў, які сёння адбываецца, ён падняў беларускае пытанне на неймаверны ўзровень у Злучаных Штатах Амерыкі. Яшчэ раз паўтаруся, я не думаю, што гэта найвышэйшы ўзровень, на якім Ціханаўская будзе выступаць. Мы ўсё яшчэ рыхтуем візіт Ціханаўскай у Вашынгтон, і мы спадзяемся на сустрэчу на самым высокім узроўні, у тым ліку ў Белым доме. Ці ўжо больш-менш вядома, калі гэта можа адбыцца? Гэта адбудзецца тады, калі здымуць абмежаванні на замежныя прыезды ў Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта пытанне некалькіх месяцаў. Падобныя абмежаванні таксама ўвяла Канада. І мы чакаем сігналу менавіта адтуль. Але для нас вельмі важна, каб пытанне, тэма Беларусі была першая ў парадку дня. І мы ім кажам, што для адміністрацыі Байдена, для кіраўніцтва Злучаных Штатаў Амерыкі беларуская справа можа стаць пераможнай справай. Таму што мы сапраўды на паўдарозе да перамогі, і нам трэба міжнародная падтрымка, каб закончыць, завершыць, давесці гэтую справу да канца. Светлана Ціханаўская шмат разоў у часе гэтага слухання, за якімі таксама сачыла, апелявала пра дапамогу і пра тое, што нам патрэбныя санкцыі. Прычым санкцыі вельмі канкрэтныя, вельмі моцныя адносна гаманцоў Лукашэнкі. Вось якія санкцыі сапраўды, якімі павінны быць санкцыі, каб яны сапраўды падкасілі рэжым? Санкцыі не панацэя, яны не зробяць у Беларусі рэвалюцыю, не вырашаць усіх нашых праблемаў за нас. Але санкцыі вельмі моцна б'юць па Лукашэнку і па крыніцах яго жывучасці. Таму што акрамя фінансаў і гвалту у Лукашэнкі нічога асабліва не засталося. Ды і тыя фінансы вельмі хутка заканчваюцца. Калі адсекчы ад Лукашэнкі вось гэтыя донарскія грошы з міжнародных фондаў, з Кітая, з Расіі і гандлёвыя прыбыткі, то яго не будзе па факту не будзе чым плаціць сілавікам. І сектаральныя санкцыі, якія былі ўведзеныя Злучанымі Штатамі Амерыкі пасля выбараў 6-го года, пасля 10-го года, яны дапамагалі вызваляць палітвязняў. Таму гэтыя санкцыі павінны быць уведзеныя неадкладна. Так, яны не вырашаць усіх праблемаў, але яны наблізяць нас да вызвалення палітвязняў і да новых выбараў. І паралельна з гэтым, паралельна з санкцыямі трэба аказваць падтрымку тым, хто працягвае змаганне ў Беларусі, тым, хто распавядае пра сітуацыю ў Беларусі, незалежным медыям, групам актывістаў,
мясцовым супольнасцям, дварам, усе тыя, хто працягваюць барацьбу. Святлана таксама некалькі разоў казала пра дыялог з рэжымам. Вось ці мог бы ты расказаць крышку больш пра гэта, у якой форме гэты дыялог магчымы і з кім, як вось вы гэта бачыце? Дыялог непазбежны, перамовы гэта адзіны спосаб мірнага вырашэння крызісу. Мы лічым, што праз перамовы мы можам прыйсці да новых выбараў. Але Лукашенко не хоча перамоваў, ён не хоча дыялогу, ён хаваецца ў сваім бункеры, ён не прызнае каардынацыйную раду, ён не заўважае Святлану Ціханаўскую, а мы праз пратэсты, праз унутраны, праз міжнародны ціск дабіваемся ад яго, каб ён на гэтыя размовы пайшоў. Калі ён не гатовы будзе ісці на перамовы, пойдуць іншыя людзі, якія ёсць у рэжыме, якія працуюць у сістэме і якія хочуць пераменаў да лепшага. І я бачу, што хутчэй за ўсё менавіта па гэтым сцэнары і пойдзе гэты дыялог, што людзі сілавога блоку, чыноўнікі, магчыма, сілавікі цяперашнія, якім абрыд Лукашенка гэтаксама, як і нам, яны пойдуць на размовы, магчыма, двухбаковыя, магчыма, шматбаковыя перамовы з Ціханаўскай менавіта аб тым, як правесці выбары і як вывесці краіну з крызісу. І вось сёння з'явілася такая цікавостка, што пастаянны прадстаўнік Беларусі пры аддзяленні ААН у Жэневе Юрый Амбразевіч у інтэрв'ю выказаўся так аб Святлане Ціханаўскай. Адказваючы на пытанне, ці мае намер беларускі ўрад пачаць дыялог з лідарамі апазіцыі, ён сказаў так: «Паглядзіце, кім з'яўляецца Святлана Ціханаўская. Паглядзіце ў інтэрнэце, колькі є падпісчыкаў у сацыяльных сетках. Гэтая лічба ніколі не перавышала 100 000 чалавек, гэтым все сказана». Ну, наколькі гэта трапна падмечана, вось калі я параўнала сапраўды аккаунты, напрыклад, у Тэлеграме, то прыкладна у Святланы Ціханаўскай, Александра Лукашэнкі аднолькава, так, у Пола Першага і Святланы Ціханаўскай, ну там вельмі падобныя лічбы, тым не менш Святлана мае в Інстаграме 170 000. Вось наколькі можна ацэньваць лідарку, народную лідарку Беларусі па аккаунтам у сацыяльных сетках. І вось чаму так выкарыстаны быў менавіта вось гэты аргумент, каб прынізіць Святлану Ціханаўскую? А я не думаю, што ён прынізіў. Я думаю, што наадварот сыграў нам на руку. Мне такое адчуванне, што Амбразевіч у прынцыпе сімпатызуе Святлане Ціханаўскай. І гэтая заява, як толькі яна была зробленая, адразу прыбавіла дзесяткі тысячаў падпісчыкаў Ціханаўскай на ўсіх сацыяльных сетках. Ну і калі лукашысты пачынаюць замяраць уплыў у грамадстве колькасцю падпісчыкаў і лайкаў у сетках, это значыць, што справы сапраўды ў іх дрэнь. Таму што іншых інструментаў іх не засталося насамрэч. Дык яшчэ дазволю сабе вярнуцца вось да гэтай размовы. Той же Юрый Амбразевіч казаў пра тое, што все абвінавачванні, якія былі высунуты ўладам і ўраду Беларусі у празмерным гвалце з боку міліцыі, яны не абаснаваны і ніякіх палітычных зняволеных у краіне няма. Ну як можна так хлусіць у вочы швейцарскім журналістам? Ну, а гэты рэжым пабудаваны на хлусні. А Лукашенко – это бацька хлусні. Вся сістэма, увесь рэжым, які ён ствараў 26 гадоў, ён будуецца на маніпуляцыі, на няпраўдзе, на спекуляцыях. Тыя словы, якія мы пачулі ад Амбразевіча, мы раней чулі ад Савіных падчас перамоваў на платформе парламенцкай асамблеі АБСЕ. Калі Святлана Ціханаўская распавяла пра катаванне на Акрэсціна, Савіных, прадстаўнік лукашэнкаўскага парламенту, казаў пра тое, што людзі самі сябе білі, сінякі малявалі і нападалі на супрацоўнікаў міліцыі. Так, гэта іхні наратыў, так, гэта іхняя версія, але, здаецца, у свеце не засталося людзей, якія вераць у лукашэнкаўскую хлусню. Святлана Ціханаўская узгадвала сёння на вось гэтых слуханнях у амерыканскім кангрэсе таксама пра план Маршала. І вось мы тут разумеем, што, канешне, лідаруючая роля будзе Злучаных Штатаў. Што рэальна можа Злучаныя Штаты могуць даць беларусам вось у гэты перыяд транзіту, які, канешне, непазбежна, мы не ведаем, калі гэта будзе, але все спадзяемся на тое, што гэта будзе.
Самае важнае, каб перамены ў Беларусі адбыліся як можна хутчэй з найменшымі стратамі. Мы ўсе разумеем, што пасля сыходу Лукашэнкі будзе цяжкі час аднаўлення эканомікі, палітычнай сістэмы, будавання дзяржаўных інстытутаў, і тады нам будзе вельмі важная макрадапамога ад міжнародных структураў, міжнароднага валютнага фонду, сусветнага банку, Злучаных Штатаў Амерыкі і еўразвязу, каб стаць на ногі. Трэба будуць укладанні ў сацыяльную сферу, у сферу адукацыі. Гэта ўсё дорага. І таму думаць пра гэта трэба ўжо цяпер. Трэба паказаць беларусам, якія змагаюцца за свабоду, выходзяць на вуліцы, што іхняе змаганне не дарма. І нават калі Лукашенко сыдзе, у нас будуць саюзнікі, будуць сябры па ўсім свеце, якія дапамогуць прайсці гэты пераходны перыяд як можна хутка і з найменшымі стратамі. Мы паказваем таксама, што Беларусь можа даць свету. Не толькі просім дапамагчы нам увесці санкцыі, а мы таксама паказваем, што Беларусь можа быць надзейным партнерам. У нас такія моцныя IT-спецыялісты, у нас такі моцны прамысловы сектар, каб нас разглядалі як партнёраў будучыні. І таму падтрымка Беларусі, падтрымка дэмакратыі ў Беларусі – гэта не толькі дабрачыннасць, гэта таксама інвестыцыя ў добрага партнёра, які будзе надзейным саюзнікам для замежных дзяржаў. Уздымалася пытанне і таксама амбасадаркі Злучаных Штатаў Джулі Фішер, ці сённяшнія слуханні неяк наблізілі яе прыезд у Беларусь, як ты лічыш? Джулі Фішер плануе прыехаць у Беларусь, наколькі мы ведаем. Яна пра гэта казала сама неаднаразова. Яна ўжо сустрэлася з прадстаўнікамі офісу Святланы Ціханаўскай, самой Святланы Ціханаўскай, з дэмакратычнымі арганізацыямі ў Варшаве. Калі будзе гэты візіт, калі будзе гэты прыезд, мы не ведаем, але галоўны месседж, які сёння Ціханаўская агучыла, гэта мы чакаем вас у Менску, але просім не ўручаць даверчыя граматы Лукашэнку. А гэта наогул магчыма па дыпламатычным этыкеце не ўручаць, проста прыехаць вось так амбасадар і не сустракацца з кіраўніком дзяржавы? Звычайна, калі амбасадар прыбывае ў дзяржаву, ён уручае копіі даверчых граматаў міністру замежных справаў. У нашым выпадку гэта будзе Макей. А потым ужо адбываецца цырыманіял, калі кіраўнік дзяржавы прымае дыпламата. Але ва ўсіх краінах гэта па-рознаму, ёсць розная практыка. Насамрэч, няма пэўных рэгуляванняў і насамрэч няма пэўных тэрмінаў. У прынцыпе, амбасадар, калі ўручыў копіі даверчых граматаў, прыбыў у краіну, ён можа ўжо працаваць, не ўручаючы граматы кіраўніку дзяржавы. Цікава, паглядзім, што будзе. Я, напрыклад, асабіста не ўпэўнены, ці ўвогуле Лукашенка пусціць Джулі Фішер у Беларусь. Ён цяпер у агоніі, ён цяпер страху, у параноі. Я думаю, што ён хутчэй бы пазбавіўся ад усіх дыпламатаў і дакладна не пускаў нікога новага. Калі б у выпадку, калі б Александр Лукашенко не пусціў у Беларусь амбасадарку Злучаных Штатаў, гэта сапраўды быў бы велізарны дыпламатычны скандал на ўвесь свет. Я не ведаю, які ўжо можа быць большы скандал. Лукашенко ўжо настолькі сябе здыскрэдытаваў, паказаў сябе абсалютным невартым даверу. Ён збанкрутаваў як палітык, як чалавек, яго не ўспрымае ўсур'ёз ніводная заходняя дзяржава. Таму тое, калі бы не прыняў амбасадара США ці любой іншай краіны, ужо горш, ужо падаць няма куды. Ён ужо дасягнуў дна палітычнага. Таму я бы заклікаў усіх не здзіўляцца. Пусціць ён, не пусціць, і ў прынцыпе асабліва ад яго нічога не чакаць. Тым не менш, беларусы чакаюць на 25 сакавіка. Не магу не запытаць, якія планы Святланы Ціханаўскай, штабу Святланы Ціханаўскай на гэты дзень, бо для беларусаў гэта важная дата, яны чакаюць. Што рабіць? Офісам Святланы Ціханаўскай мы рыхтуем форум Каліноўскага з удзелам міжнародных лідараў самых розных дзяржаваў, Злучаных Штатаў Амерыкі, Еўразвязу. Таксама мы рыхтуем шэраг мерапрыемстваў па ўсім свеце. І камунікуем з рознымі групамі актывістаў, двароў, ініцыятываў у самой Беларусі. І я спадзяюся, што ў бліжэйшыя дні, можа быць, на пачатку наступнага тыдня, мы падтрымаем любыя ініцыятывы, якія паўстануць, якія будуць агучаныя. Але зноў жа, не мы арганізоўваем акцыі. Усё-такі акцыі ў Беларусі арганізоўваюць самі людзі. А наша задача – это падтрымліваць, дапамагаць, спрыяць, каардынаваць актыўнасці і добрыя яркія ідэі тых, хто працягвае змаганне ўнутры Беларусі.
Дзякуй вялікі. Франак Вечорка, дараца Святланы Ціханаўскай, замежнай палітыцы, быў нашым госцем. Дзякуй вялікі.